Кожная пятніца. Роднае. Сваё. Калі мы чуем першыя акорды песні «Бывайце здаровы», час нібы спыняецца. Гэта кампазіцыя, народжаная ў далёкім 1936 годзе паэтам Адамам Русаком і кампазітарам Ісакам Любанам, даўно перастала быць проста музычным творам. Яна стала своеасаблівым культурным кодам, сімвалам беларускай гасціннасці, душэўнасці і невычэрпнай веры ў заўтрашні дзень. Адам Русак напісаў незвычайна жыццярадасныя радкі, а Ісак Любан паклаў гэтыя словы на лёгкую мелодыю. Песню аднолькава лёгка спяваць і за вясковым сталом пад гармонік, і на вялікай сцэне ў суправаджэнні аркестра. Яна можа гучаць на вакзалах падчас праводзінаў і на ўрачыстых прыёмах, аб'ядноўваючы людзей рознага веку і статусу. Цікавы факт. Рускамоўная версія песні належыць Міхаілу Ісакоўскаму. Яна была надрукавана ў газеце «Праўда» 1 студзеня 1937 года. Аўтарства Адама Русака не было пазначана, таму некаторы час песня лічылася народнай, а Ісакоўскі фігураваў у расійскіх выданнях як аўтар перакладу, а Ісак Любан як аўтар музыкі. Неўзабаве адбылося пасяджэнне Саюза пісьменнікаў Беларусі, на якім аўтарства Адама Русака было даказанае, і ў 1940 годзе Ісакоўскі даслаў яму ліст з прабачэннямі. «Бывайце здаровы» гэта не проста развітальная песня, а песня блаславення. Фраза «Жывіце багата» даўно стала універсальным тостам, пажаданнем шчасця ўсім добрым людзям. Праз дзесяцігоддзе песня адзначыць векавы юбілей, і пакуль яна гучыць, жыве душа беларускага народа, непахісная, добразычлівая і адкрытая свету. Словы Адама Русака, музыка Ісака Любана. «Бывайце здаровы» выконвае вакальна-інструментальны ансамбль «Песняры». Бывайте здоровы, живите богато, а мы отъезжаем до дому, до хаты. Здоровый, дурой, мы ночевать будем, эх, вашей ласки вовек не забудем. Зеленой дурой мы ночевать будем, эх, вашей ласки вовек не забудем. Яшчэ вам жадаем прыбытку ў хаце, ни мало, ни много, чтоб год по дитяти. Не будет вам крыўды, яшчэ і за тое, калі пашанцуе, на год і падвое. Толькі будьте здоровы, живите богато, а мы отъезжаем до дому, до хаты.